Добрый вечер, спадарня прэзідэнт. Дзякую, што вы знайшлі для нас час і рада сустрэцца з вами на днях Беларусі ў Брусэлі, які адбываюцца ўпершыню. Чаму гэтую падзею можна лічыць беспрэцэдэнтнай? Столькі івентаў розных і палітычных, і культурных, і праваабарончых у адным месцы ў адзін час. І трэба тут адзначыць, што гэта першыя тыдні працы парламенту, камісіі таксама, і тое, што яны сфокусаваліся ў першыя тыдні на Беларусі, гэта добры знак для нас, беларусаў, што з намі працуюць, што пра нас не забыліся, як многія чакаюць і думаюць. Але для мяне што важна, каб беларусы не згубілі гэту магчымасць, бо пакуль увага на Беларусі, трэба карыстацца ёй, трэба ўжо дамаўляцца аб наступных івентах, дамаўляцца пра нейкія карысныя рэчы, што мы можам зрабіць з Брусэлем ці з еўрапейскім звязам разам, бо потым будуць розныя іншыя падзеі, Беларусь зноў на вялікім узроўні згубіцца, і трэба ўжо зараз нешта рабіць. Я вельмі удзячна за тое, што гэта была высокаўзроўневая падзея, бо прыйшла і Кая Калас, мы сустракаліся, і Марта Кос была на нашым канцэрце, і таксама прэзідэнт Еўрапарламенту Роберта Мецола была на нашым мерапрыемстве. То бок гэта максімальная ўвага, і трэба развіваць гэтую магчымасць. Як вы адзначылі, ў развязе новае кіраўніцтва, вы ўжо сустрэліся з шэрагам уплывовых чыноўнікаў. Чаго яны чакаюць ад дэмакратычных сілаў? Міжнароднае кіраўніцтва чакае адзінства і агульнай стратэгіі. І калі час ад часу прыходзяць розныя людзі з рознымі галасамі, то гэта блытае нашых замежных партнёраў. То бок мы, каб нам дапамагалі, каб нам разумелі, як дапамагчы, у нас павінна быць вось адзіная пазіцыя. Канешне, я тлумачу, што могуць быць розныя думкі, як прыйсці да таго ці іншага фіналу, але ўсё роўна гэта должна быць кансалідаваная пазіцыя. І гэта добра, калі людзі спрачаюцца, калі людзі дэбатуюць, але каб не заблытаць нашых партнёраў, бо яны менш за ўсё менш за беларусаў ведаюць, што нам рабіць у Беларусі, і яны хочуць, каб у нас была вось такой адзіны падыход да спраў Беларусі. Што мы просім ад наших замежных партнёраў, ад еўрапейскага звязу, гэта паслядоўнасці ў пазіцыі. Паслядоўнасці, што тычыцца рэжыму Лукашэнкі, гэта максімальны ціск, гэта ізаляцыя, гэта не прызнанне так званых выбараў у Беларусі, але з іншага боку мы прыярытызуем дапамогу беларусам, бо мы тлумачым, што без моцнай грамадзянскай супольнасці, без моцных дэмакратычных сіл не будзе справы. І таму, канешне, калі рэч ідзе пра дапамогу, то тут нашыя прыярытэты гэта, конечно, палітвязні, гэта медыя, гэта грамадзянская супольнасць, гэта нашыя праваабаронцы, і культурніцкія ініцыятывы. З выказванняў еўрапейскіх чыноўнікаў вынікае, што стратэгія вызвалення палітвязняў палягае на павелічэнне санкцыяў і ўзмацнення ціску на рэжым Лукашэнкі, ягонай ізаляцыі. Аднак 4 гады Лукашэнка ўсё яшчэ ва ўладзе, а палітвязні ў турмах. Ці ёсць разуменне, як зрабіць гэтыя санкцыі больш эфектыўнымі, ці спрацуюць яны гэтым разам? Што спрацуе, гэта паслядоўнасць, бо рэжым Лукашэнкі чакае, калі вось гэтыя разгаворы пра тое, што нічога не адбываецца, Лукашэнка ўсё яшчэ там, і палітвязні катуюць гэта так, ён чакае, пакуль мы апусцім рукі, пакуль мы вярнемся да звычайных спраў, як гэта было там да 2020 году. І санкцыі яны працуюць. Яны, можа, працуюць не так эфектыўна, як нам хацелася б, але мы бачым, што ёсць і дзіркі ў санкцыях, мы спрабуем іх закрыць. Мы бачым, што вайна Расіі в Украіне, яна была такім благаславеннем так для Лукашэнка, бо ён зараз зарабляе на гэтым грошы. І таму вось гэтая санкцыйная машына павінна была павярнуцца да тэмы мілітарызацыі Беларусі. Зараз наступны пакет санкцыяў, які прапануецца развязам, гэта санкцыі за парушэнне правоў чалавека. Бо мы бачым все санкцыі ці за ваенную дапамогу Лукашэнка Расіі, ці за міграцыйны крызіс. А што тычыцца правоў чалавека, то нічога не было. І мы заўжды канцэнтравалі на гэтым увагу, што ўсе тыя, хто маюць дачыненне да катаванняў, да гэтых выракаў, якія даюць нашым героям, то яны павінны панесці адказнасць. І
Але я тут адзначала ў адным з сваім выступах, што гэта паслядоўнасць палітыкі па прасаванню рэжыма Лукашэнкі, па дэлегітымізацыі, па непрызнанню, яна павінна ісці рука аб руку з нашымі намаганнямі па вызваленню палітвязняў ужо зараз праз нейкія гуманітарныя каналы, праз дыпламатычныя каналы. Але гэта не павінна быць зменай стратэгіі, зменай палітыкі і развязу ў дачыненні да рэжыма Лукашэнкі. На якую падтрымку можа разлічваць дэмакратычная супольнасць і сваякі палітвязняў, што абяцала кіраўніцтва еўразвязу? Падтрымка дэмакратычнай супольнасці застанецца на ўзроўні апошняга году. І, як я ўжо казала, што падтрымка пойдзе на грамадзянскую супольнасць, медыа, праваабарончыя арганізацыі, дапамогу палітвязням. І, конечно, наша задача павялічыць гэтую дапамогу, бо патрэбнасці растуць. Мы бачым, як закрываюцца многія медыапраекты, як пакутуюць блогеры, у якіх важная задача, каб данесці інфармацыю да беларусаў, няма магчымасці працаваць. Вялікая патрэбнасць у дапамозе рэпрэсаваным, іх колькасць таксама павялічваецца. І легалізацыйнае пытанне, то бок шмат чаго патрэбна. І тут мы, конечно, звяртаемся за дапамогай да нашых дэмакратычных саюзнікаў і абгрунтоўваем ім, чаму дапамогу трэба павялічыць. Вось мы сустракаліся з новай камісаркай КОС па гэтым пытанні, і добра, што засталося на тым узроўні, але мы будзем далей працаваць, каб, можа, яшчэ якая дадатковая дапамога была выдзелена.